Добрый. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Яна, а вось откажи мне, а ты уже дорослая, ці яшчэ маленькая? Я? Не маленькая, безумоўна, але і не зусім дарослая. А чаму цябе гэта цікавіць? Таму што мне трэба знайсці адказ на одно пытанне, а дарослым я яго задаваць саромеюся. О, гэта яшчэ чаму? Таму што пытанне, здаецца, зусім простае, і мне павінна быць сорамна такіх простых рэчаў не разумець. Ну, Буслік заінтрыгаваў. Давай хутчэй свае пытанне. Ну, добра, слухай, навошта нам у жыцці слова «нельга»? О, як гэта навошта? А так, навошта? Вось я, напрыклад, хочу з'есці цукерку. Ну, дык і еш на здароўе. А калі я хочу з'есці не одну цукерку, а цэлых 5 ці 10? О, 10? О, жах які! 10 цукерак нават топа ніколі не з'ядае. А чаму? Як чаму? Нельга! А чаму нельга? Буслік, ну гэта ж элементарна. Жывот забаліць і зубы сапсуеш. А можа і не забаліць, а можа і не сапсую. Просто дарослыя прыдумалі гэтае слово «нельга», і ім карыстаюцца дзе трэба і не трэба. Ну, Буслічак, што гэта з табой здарылася? Надакучыла быць паслухмяным? Вельмі надакучыла, надо мной хлопчыкі ў двары смяюцца. І топа таксама, што як толькі пачую слово «нельга», адразу адступаюся. І правільна робіш. Не, няправільна. Трэба стаяць на сваім, праяўляць характар і не слухаць ніякіх «нельга». І ты збіраешся так сябе паводзіць? Менавіта так. Тады я, Буслік, лепш не буду з табой сябраваць. Чаму? А таму што з непаслухмянымі дзеткамі сябраваць нельга. Ага, і зноў нельга. А чаму? А таму што непаслухмяныя дзеці – гэта дрэнны прыклад. А ты не бяры з мяне прыклад, бо я збіраюся зараз рабіць тое, што нельга. А што, напрыклад? Напрыклад, вазьму у дзядулі куфар пагуляць. Нельга. Чаму гэта? А калі ты яго зламаеш? Дзядуля расхвалюецца, ды ты і сам без мультикаў застанешся. Добра, пераўпэўніла. Куфар браць не буду. Тады ускараскаюся на самую высокую палічку і буду з яе скакаць. Нельга, Буслік. І зноў нельга. Але чаму? А таму што ты можаш зваліцца і моцна пабіцца. А калі не звалюся і не паб'юся, калі я наадварот, лятаць навучуся. На тваім месцы, Буслічак, я б не стала гэта правяраць тут у пакойчыку. А дзе ж правяраць? А ты дамоўся з Данікам сустрэцца на спартыўнай пляцоўцы і там паспрабуй лятаць, а Данік будзе цябе страхаваць. Ну добра, гэта гучыць больш бяспечна. Я рада гэта чуць. Эх, Яначка, правільна хлопчыкі ў двары кажуць. Я проста баязлівец. Не трэба нічога забараняць. Я сам не раблю тое, што рабіць нельга. Ну і малайчына, затое у цябе не баліць жывот, ты не набіваў гузакоў і не ламаў чужыя рэчы. Сапраўды, такога са мной амаль ніколі не здаралася. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Яна, Буслік, прывітанне. Добрый вечер, Данік. Прывітанне. Ой, Данік, як добра, што ты прыйшоў. Я таксама рады вас бачыць. Данік, у Бусліка да цябе вельмі складанае пытанне. Ну, задавай, я паспрабую адказаць. Данік, адкажы, а навошта існуе слова «нельга»? Як навошта? Гэта ж вельмі проста. Я спачатку таксама так сказала, але гэта зусім не проста растлумачыць. Вось калі дзеткі часам не слухаюць дарослых і робяць тое, што нельга, ад гэтага можа быць дрэнна, так? А можа і не быць. Вось Буслік і хоча запытацца, навошта тады шмат чаго забараняць? Ад вялікай колькасці цукерак не заўсёды баліць жывот. А калі ўзяць чужую рэч без дазволу, яна не абавязкова павінна зламацца. З ёй можна пагуляць і вярнуць. Каму ад гэтага будзе дрэнна? І чаму вакол нас столькі нельга? Ведаеце, я думаю так. Не трэба разлічваць, што калі вы зробіце што-небудзь забароненае, усё пойдзе як трэба. Людзі шмат гадоў гадуюць дзяцей і ўжо на вопыце пакаленняў ведаюць, што трэба рабіць, а што нельга. Зразумела.
прабабулі нешта забаранялі сваім дзеткам, а яны потым сваім і гэтак далей. Калі ў дзяцінстве правяраць кожнае нельга на уласным вопыце, можна атрымаць шмат траўм. Значыцца, калі не звяртаць увагі на слова «нельга», можна вырасці хворым дарослым. Ну, можна і так сказаць. Буслік, ты ж не хочаш набіваць сабе гузакі і сварыцца з гаспадарамі рэчаў, які ўзяў без дазволу? Не хачу. Я не люблю сварак і таму буду слухаць, калі дарослыя кажуць «нельга». А дарослыя, якія жадаюць, каб іх дзеткі выраслі самастойнымі, не вельмі часта ўжываюць слова «нельга». Таму што даюць магчымасць сваім малым падумаць, як трэба паступіць у тым ці іншым выпадку. Правільна, Яначка. Вось адкажы, Буслік, ці можам мы зараз уключыць мультфільмы і глядзець іх да самай раніцы? Не, да раніцы не можам. Мы абавязкова павінны спаць, таму што ў сне дзеткі растуць. Але мы можам зараз паглядзець разам з сябрамі 2 цікавых мульціка. Добрая прапанова. Давайте глядзець. Так. Ну, мультики скончыліся і зараз... Паслухмяным дзеткам трэба бегчы хутенька мыць тварыкі і лапкі, Чысціць зубкі. і адпраўляцца ў ложачкі, таму што нельга прапусціць цікавыя сны. Дабраныч, сябры! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі